Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць і глядзець праз шматлікія аккаунты Еўрарадыё: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube і у Твітары. Рыхтуючыся да выбарчай кампаніі 2020 года, Мікола Статкевіч заявіў, што ў яго ёсць план, які дакладна паламае сцэнар уладаў. Ну вось, на этапе рэгістрацыі аказалася так, што коронавірус і цэнтр выбаркам збілі на взлёце спадара Мікола Статкевіча і яго кандыдатаў пратэста. Спадар Мікола Статкевіч сурова на мяне глядзіць, зараз будзе абвяргаць. Вось для того, каб абвергнуў мае гэтыя словы і расказаў пра свае далейшыя планы на гэтую выбарчую кампанію, мы і запрасілі спадара Мікола Статкевіча да нас у студыю. Добры дзень, спадар Мікола. Добрый дзень. У чым я памыліўся ад самага пачатку? Не збілі на ўзлёце? Пачнем з самага пачатку. Уже відавочна, і Лукашенко гэта прадэманстраваў, таму што тут на Ермошыну валіць не трэба, яна толькі выканаўца, што ён баіцца толькі пратэста. Ён баіцца толькі шмат людзей, якія збіраюцца на вуліцу. Ну, безумоўна, у всякіх змоў, замахаў там, але я кажу пра мірныя сцэнарыі. Так от, з мірных сцэнарыяў ён баіцца толькі пратэста. І мы скарыстаем ягоны выбарчы балаганчык для гэтага пратэсту, як і планавалі. Безумоўна, Лукашенко намагаецца не пусціць у свой выбарчы балаганчык тых, хто гатовы яго ламаць сцэнар, хто гатовы скарыстоўваць гэты балаганчык для арганізацыі легальных акцыяў пратэста. На жаль, так атрымалася, што адразу ўсё стала зразумела, што нашыя все спадзяванні на нейкіх іншых цудоўных кандыдатаў, цудоўных новых палітыкаў або не спраўдзіліся, ну або таксама некаторых збілі на взлёце. Таму што калі Лукашенко некага дапускае ў свой выбарчы балаганчык, это значыць, што гэты чалавек гатоў, ну, літаральна быць там клоунаў. Свядома ці несвядома. Ёсць свядомыя клоуны, а ёсць людзі, якія думаюць, вот я сейчас разогреюсь, рейтинг свой подниму, вот, ну, конечно, постараюсь ничем не рисковать, а потом, когда вот прекрасное будущее случится, власть поменяется, я тут первый самый рейтинг в очереди за властью. И вот калі из-за таких людей ничего и не меняется. Але не гэтыя людзі зараз будуць вызначаць. Мы падалі, як я абяцаў, хаця нам перашкаджалі, сажалі людзей 30 кандыдатаў пратэста. 29 нахабна, без всяких законных абрунтаванняў адмовілі. У нас ёсць адзін. Нам дастаткова. І акрамя таго, ведаеце, калі ўжо ідзе эта гульня, нібыта там у выбары, балаганчык жа павінен быць падобным, то запускаюць шмат кандыдатаў, якія ўжо, ну, кажуць, мухі не пакрыўдзяць з улады, маецца, з уладнай мухі. Але там таксама кучу магчымасцяў. Ну, з іншай нагоды, кругу спявал Булат Акуджава, пуля дырочку найдет. Мы пачынаем. Легальны першы мітынг, пікет по сбору подпісаў за заареставанага кандыдата Владимира Непомнящего у Мінску 24 мая ў 12:00 каля ўвахода на Камароўскі рынок з боку вуліцы Харужай. Прыходзьце, все легальна, мы абмяркуем з вами, як гэтыя выбары праводзяцца, што это за выбары, што робіць Лукашенко з блогерамі, з людзьмі, якія прыходзяць да іх з кандыдатамі пратэста. Мы пра ўсё шчыра пагаворым. Цяпер уже можна не баяцца. Мы рэалізуем свой сцэнар. Спадар Мікола, давайте ўсё ж таки ад самага пачатку пра гэтых 30 кандыдатаў пратэста. Яно гучала, конечно, вельмі прыгожа. 30 кандыдатаў пратэсту. Але, тым не менш, вот 500 чалавек у вас было, тых, якія пагадзіліся, ну, ці запісаліся, там, ці былі запісаныя ў ініцыятыўную групу. Ці ўсё ж таки не варта было зменшыць колькасць, хай бы лічба гучала не так прыгожа, але каб гэтыя 500 чалавек ініцыятыўнай групы былі размеркаваныя там на 5, на 7 нейкіх кандыдатаў, і іх ужо дакладна, каб былі ўсё спісы ўсе правераныя, дасканала, каб 7 чалавек было хаця б зарэгістраваць. Зміцер, вы неяк як не ў нашай краіне жывеце, вы выязджалі куды-небудзь ці я. У нас падавалі дакладныя спісы па 170 і вывераныя. Але, ну, што рабіць, калі выходзіць гэтая спадарня і кажа, вот у вас там неправільна. Кажа, дык правільна.
Не, неправильно, а доказы дасце? Не дамо. Ведаеце, што мы зрабілі? Мы ж недарэмна іх пачалі порцыямі запускаць. Мы паглядзелі, мы зубамі выдзіралі гэтыя недахопы, выдралі, унеслі змены, павыкідвалі. Там ж большасць падаўляючая, просто лухта. Там человеку пишут несапраўдны паспорт, мы уже кажем, скан пришли, все сапраўдна. Люди скардзяцца, кажа, я ж подтвердил, что увахожу во все группы. Пишут не. Внесли змены, укоротили группы, усе роўна. Падае нават, даруйце, да што, да чаго. Моя жонка падае группу, вот, все нормально, вот электронные копии засталіся. Юрбошина, у вас там ха-ха-ха, там звездок не хапае. Покажите, а не покажу. Это уже просто сведчання, каюць, плевание на всякую нават бачнасць закона. Чаму? Тому что боятся. Я не кажу про свою группу, 2900 человек. Лукашенко недарэмна повесил мне год судимости, потому что он один и зараз беларускі палітык, якога ён реально боится. Чаму боится? Я приведу прыклад. Вот, на всякий, зараз модные всюду апытанні на социальных сетках, телеграм-каналах, там, где я удзельнічаю, и я их сам ніколі не провожу, бо калі человек сам себе проводит, он, безумоўно, там, герой. И я усюды далёка наперадзе. На одном телеграм-канале провели были опытания, мне 45%. Зараз провели другое опытание, меня не включили, але взяли, включили одного дивного кандидата с нетутейшим имем и нават нетутейшим канчатком прозвища, але подобным на мое. Завецца, зараз вспомню, кандидат Статкевича. Вот этот кандидат и канчаток Статкевича, и он набрал больше, чем Лукашенко. Уявляете? Безумоўна, Лукашенко ведае рэальную карціну. Таму зараз будзе, скажем так, не пускаць нас свой балаганчык, але мы туды уже ворвемся. Уже ёсць кому, праз каго. І другое, будзе акцэнтаваць увагу на кандыдатах, якія, не кажу, свядома, несвядома, але клоуны. Яны будуць такія важныя, магчыма, багатыя, тэхналагічныя, але яны будуць вас зваць галасаваць за іх. Все. Ермошина справится с своей командой. И потом они скажут, ай-яй, это же были фальсификации. Але я набрал не 5, а 25. Але я тут лидер и самый популярный. И задача этих усіх кандидатов, я 100 разов повторяю, их две задачи. Первая, не покликать людей на площадь. Другое, признать перемогу Лукашенко в любой форме. Там, у меня 5, 25. Не подманывайтесь. Мы даем вам магчымасць. Мне казали, а навошта там ты 30, давай тихо, некалькі, нікога там не падманем, службы працуюць. Але калі 30, кажу, а хоць один ды прорвецца. Так і атрымалася. Один ёсць. Нам дастаткова пасведчанне ёсць. Люди з пасведчаннямі паставяць пікеты по збору подпісаў. Все, як мы рабілі мінулай восенню, толькі там нецікавыя выборы былі, а зараз яны вырашальныя. Так что приходьте, обмяркуем усё. Пачнем з Мінска. Гэтаму будуць папярэднічаць некалькі інфармацыйных пікетаў каля Камароўкі. Мы іх паставім зараз некалькі дзён, каб паказаць вам, куды прыходзіць, што як. А потым па ўсёй краіне. Мы пачынаем. Лукашенко, рыхтуйся. Мы за табой все роўна прыйдзем, як бы ты тут не круціўся. Ну, калі я казаў, хай не 30, а там 5-7, я не меў на увазе, што ціхенька, таму што чакаць ад Статкевіча, што там ці 30, ці 5, і ён будзе ціхенька, гэта не варта, ведаючы вас. Я да таго, што ўсё ж такі былі б такія больш, ну, не правераныя. Ці вы зараз кажаце, абвяргаеце ўсе доказы, нібыта доказы Цэнтр выбаркама, што там где-то кто-то не подписался, ці забыл, что подписался, что подписывался за Статкевича. Мы ходим по колу. Я еще раз скажу, мы подали вот, чисто партийцев 170 человек. Там доходило до того, что уже боятся ему звонить, звонить мамцы. Мамка спрабуе на сыночка. А он каже, не, блин, я не то самое, не отмовлюсь от своих слов. И тут просто тупо глядяць у вочы, паглядзіце на других кандидатов. Там же полно недохопов. Вот. Але на якой подставе Ермошина это проверяет? У нас вот закон подписов кандидатов, 100 тысяч подписов, там проверяется там 15%.
Калі з іх там 30% памылковых, яшчэ там колькі-то 20%, там працэдура есть. А тут колькі? Што ў нас? А хотя б ад этих 500 іхніх там, што яны нібыта налічылі 30 адкінуць, ад 550, 520 засталося, это ж больш за 100 мінімум. Не будем казаць про это уже, відавочная рэч. Просто гледзячы там у вочы этих людей сумлення нема, Ермошна сабе на крымінал уже зарабіла, потому что то, что на ранее робила, ей тяжко было притянуть. Она говорит, да я же женщина какая, я тут просто калькулятором еще работала, я с областей данные собирала, озвучивала, по телевизору любила поговорить и все. А сейчас, зараз она напрацавала на криминал, деться нема куды. И они будут тупо плевать на все. Поглядите, что они зробили потом. Кандидаты захотели пройти все процедуры. Мы ведаем, что у нас нема суда, что есть дивная институция, где люди уже ношат в спадницах на плечах, робяць выгляд, што яны сапраўдныя суддзі. Але пайшлі туды, скаргі іх не напісалі. Это ўсё прыклалі, заяву людзей, відэаролікі, накалалі народная грамада, куча відэаролікаў. Людзі, якіх запісалі то, што яны не прызнавалі, што яны адмовіліся, на весь свет заяўляюць. Мне тэлефанавалі, палохаліся, але я пацвердзіла, бо пацвердзіла. Все, якаюць побаку, пошли з этими доказами в суд, и что там зрабілі? Приехали люди в цивильном, ворвались в Верховный суд, у залу посещения. Верховный суд про дорогу от этого палаца судовного в китайском стиле, там, казахским, где Лукашенко сидит, заломали, повезли, украли. До позднего вечера не признавались, где. Мы там уже наладили контроль за этим Раусом, вылечили DNA, куда их завезли, сочили за ими, коведаться. Что это отбывается? То, чего мы хотели. Лукашенко показывая всему свету и белорусам, что выборов нема, что есть балаганчик, сподеваний на их нема. И это первый крок далее, передумова для того, как сделать другой крок, выйти до нас. Я еще раз повторяю, 24 мая у 12:00 в неделю каля Комаровского рынка. Легальный пикет, митинг по сбору подписов за зарыхтаваного кандидата протеста. Спадар Микола, каб закрыть гэтую тему регистрации и нерегистрации, апошнее пытание удокладнения. Все ж таки ситуация с инициативной группой, с подписом вашей жонки. Там сапраўды вот пэўную колькасць... Я про это уже сказал. Яна попросила Ермошну ей показать. Не покажу, поверьте. Полезли в компьютеры, там все нормально. Кажу, вот тут, даруйте, плюю в глаза, там, божья роса. Про что вы? Неужели мы с вами тут будем обмерковывать словы халуев? Яким, сумлением уже не пахнет. Им схлусить, что нам с вами вздохнуть. Это как дежурный подполковник у милиции в центральном раусе учора сидит, прозвище его там, мабуть, мясцова ведаю, скажу, у вас это люди. Нет, у нас их нету с такими фамилиями. Я уже заяву на пропажу написал. Кажу, так они позвонили отсюда, от вас, что у вас. Нет у нас. Я кажу, подполковник, ты офицером себе личишь. У тебя замест твоего офицерского гонора задница, нечия. И ты такиш. Спадар Микола, і да вас, ўсё ж таки, вы ж ведалі, што у вас яшчэ пакуль не знятая судзімасць і на падставе гэтага не дапусцяць да рэгістрацыі. Вот ці быў сэнс ўсё ж таки падавацца? Я думаю, што был сэнс зрабіць гэта, каб беларусы ўбачылі, каго Лукашенко баіцца. Мы нават яшчэ, магчыма, в гэты суд падамо, таму што там по Конституции у меня нема абмежаванняў на ўдзел. Іхні закон пярэчыць Конституцыі. Але это все безмоўна чым скончыцца, але мы фіксуем гэтыя дадзеныя для беларусаў і для ўсяго свету і для будучых крымінальных справ. Вы, я уже сказал, павінны ведаць, хто тут реально змагаецца. Вот тыя кандидаты протеста, Народная грамада, Беларускі нацыянальны кангрэс. Мы реально змагаемся за вас, каб вярнуць вам сапраўдныя выборы, бо без іх нас тут угробяць, заразяць, цякаюць і увагоняць у жабрацтва і міграцыю. Мы робім усё магчымае, падтрымайце нас. 24 мая у 12:00 каля ўвахода ў Камароўскі рынок з боку вуліцы Харужы. Прыходзьце.
Я читаю просто уже комменты, люди глядяць, люди пишут, нельга не звяртаць на іх увагу. Ну, па-першае, Карен Акопаў піша, адзіны чалавек Мікола Статкевіч здольны выводзіць людзей на вуліцу і ўзначаліць плошчу. Тым не менш, вот ёсць два пытання, якія я аб'яднаю у одно такое здвоенае. Наш глядач у Ютубе Анатолій Таратушкін пытаецца, як ставіцеся да Святланы Ціхановскай, а Макс Кіселеўскі з ВК цікавіцца, ці будзе Мікалай Статкевіч каардынаваць сілы з чэрашнем альбо правацэнтрыстамі? Наконт Светланы Тихановской, я знаёмы з Сергеем Тихановским, паважаю яго. Я думаю, что причина того, что яго выпустили, у тым ліку сёння, это мажліва в том, что мы уже заявили, в узкім коле оно дайшло, я писал и Светлане, это, мабуть, читается, что 24 мая первая тема этого митинга будет вызволение Сергея Тихановского, арестованных блогеров и кандидатов. Я думаю, они спробуют тут скинуть пар. Ось. Светлану я не ведаю, але я упэўнены, што Сергей не мог памыліцца з выбарам, я зараз яму не магу датэлефанавацца. Я вельмі спадзяюся, што яго там не зламалі, але упэўнены амаль у гэтым, і ён будзе працягваць. Цяпер наконт каардынацыі дзеянняў з усімі. Я уже заяўляў пра гэта, скажу яшчэ раз. Вот зараз нагода паказаць, што вы за дэмакратыю і за свабоду. Будзе магчымасць скарыстацца гэтым планам кандыдатаў пратэста усім, хто захоча. Калі ласка, вакансіі кандыдатаў пратэста адкрыты, абмежаванняў няма. Зараз зарыставаны адзін, далучайцеся да этой стратэгіі, выходзьце з намі або асобна, ставце гэтыя пікеты, мы дапаможам, мы гатовы каардынавацца. Такім чынам, ну вось гэта і адказ на тое ж яшчэ одно пытанне, ці збіраюцца яны аб'ядноўвацца з Кавальковай, аб'ядноўвацца, як сказаў гаспадар Мікола, не збіраюцца, але каардынаваць дзеянні з кім... Дарэчы, наконт гаспадарні Кавальковай, ну, не мало знаёмы, таму адмоўнага бэкграунда за ёй мы не маем, таму калі ласка, гатовы размаўляць аб каардынацыі дзеянняў больш шчыльнай. Таму што ў нас ёсць магчымасці, ёсць людзі для пратэстаў, ёсць напрацоўкі з мінулых парламенцкіх так званых выбараў. Мы гатовы працаваць з усімі, нават з тымі кандыдатамі, якія зарэгістраваныя. Мы не адхіляем нікога. А тое прыме хто ці не прыме эту прапанову, ну будзе сведчыць пра тое, якую гульню он гуляе. Людзі ўсё ж таки вяртаюцца да ініцыятыўных груп. Алексей Івашкевіч задае пытанне. Бабарыка змог за некалькі дзён сабраць ініцыятыўную групу больш за 8000 чалавек, ваши кандыдаты толькі 700, і то яны не здолелі пацвердзіць свой удзел. Вам не здаецца, што это правал класічнай апозіцыі? Ведаеце, вы сыходзіце з таго, што вы спасылаецеся на дадзеныя Ермошынай. Калі вы верыце Ермошынай, то пра што нам з вами размаўляць? Яшчэ, кампанія Бабарыкі не такая раптоўная. Яна вельмі добра падрыхтавана і фінансавана. Я прывяду прыклад. Я ў сацыяльных сетках працую, і вот, напрыклад, мне там, ну, скажем, некалькі тыдняў таму пачалі прыходзіць запрашэнне уступіць у групу аднаго палітыка, малавядомага. У яго група там 15 чалавек. Я адмаўляюся кожны дзень. І потым гляжу, у яго ж 3600 за некалькі тыдняў. Ведаеце, а это яшчэ невялікія грошы, у яго не вельмі шмат грошай. Это добра падрыхтаваная, спланаваная кампанія, якая рыхтавалася вельмі даўно. І яна тэхналагічна добра падрыхтаваная ў Facebook, у тым ліку з вывучэннем вашых сімпатыяў, да каго? Для людзей звярталіся персанальна ў тым ліку. Вот. Персанальна ўтваралі такі хвалю лайкаў і каментаў патрэбных. Ну што ж, это плюс кандыдату, але мне цікава просто будзе паглядзець, як гэтым патэнцыялам фінансавым і тэхналагічным гаспадар Бабарыка распарадзіцца, куды ён яго. Калі в стандартны сцэнар, які вядзе да вядомых вынікаў, ну тады свядома ці несвядома это спойлер. Вось тут мяне абвінавачваюць, што я задаю вам толькі зручныя пытанні. Давайте незручныя, чого мне шкадаваць? Да, таму прапануюць сваё нібыта незручнае пытанне. Пытаю, гаспадар Статкевіч, ці паважаеце вы кожнага беларуса? У суполках вашай падтрымкі гуляе думка, калі ты не гатовы выйсці са Статкевічам на пратэст, то ты быдла. І гэта пры тым, што ў Статкевіча дачка ў Германіі.
Дзе пытанне, ну я не ведаю. Разумела. Я паважаю беларусаў. Ось. Я паважаю іх меркаванні, права іх выказваць свае меркаванні. Тым ліку я паважаю права сваіх паплечнікаў выказваць свае меркаванні. Я так не лічу, што все быдла, хто не выйшаў на пратэст. Людзі розныя. Цяпер, што тычыцца маей дачкі, якая не здолела вярнуцца з Германіі, таму што мяне пасадзілі на 6 гадоў, я попросил ее не вертаться, потому что не хотел, как меня шантажевали ее свободой. Вот, а меня шантажевали, чем только не шантажевали, как я подписал заяву о помиловании. Ну что ж, скажем так, мне шкода, что я могу редко ее бачить, а зараз за это коронавируса и екать внуков уже не здольны побачить. Але я думаю, это ее право, ее выбор дорослого человека. И щиро кажу, что гэты ее выбор, ну, у пэўнай ступені пазбавіў мяне вот такой сітуацыі вельмі драматычнага выбара. А калі вы гэта не разумееце, спрабуеце спекуляваць на гэтым, ну што ж, ну значыць, вы просто этого не разумееце. Васіль Світка просіць перадаць Статкевічу, што ён адзін з апошніх, каму вераць беларусы. Ну, было, конечно, прыемна пачуць, што вераць усе беларусы, ну, можа быць, гэта і не так, але шмат хто верыць, сапраўды. Вот перадаю спадару Міколу, што верыць. Дзякую, прыемна. Буду спрабаваць спраўдзіць. Можаце яшчэ верыць маёй камандзе. Жалезныя людзі. Костя Церэхін пытаецца, ці выпрацоўвае каманда Статкевіча больш прадбачлівую у параўнанні з апошнімі гадамі стратэгію наконт патэнцыйнай плошчы 2020? Ці вывучаеце апазіцыйны досвед іншых краін, Арменіі, Украіны, Расіі? Безумоўна. І беларускі, і армянскі, і іншых краінаў. Мы вывучаем гэты досвед, як вывучае яго наша ўлада. Вось. Але я кажу, што наша галоўнае спадзяванне на тое зараз, што рэсурс улады закончваецца. Закончваецца эканамічны рэсурс, геапалітычны, праз сваіх там палітолагаў, они это прызнаюць уже самі. Бо эканамічны крах, ён вось-вось уже хутка. Таму Лукашенко спяшаецца з гэтымі типа выбарамі, так іх аб'явіў, незважаючы на пандэмію, каб пакуль яшчэ не абвалілася ўсё, паспець сябе перапрызначыць з тымі, хто выжыве. Вось. Так што гэты патэнцыял, ён вельмі малы застаўся. А зараз Лукашенко даел свой маральны патэнцыял, таму што, ну, чистая моралка и ну, некое вар'яцтва з яго боку. Так што вот гэта асноўнае. Бо калі у ўлады ёсць такого типа патэнцыял вялікі, і на гэты патэнцыял утрымліваецца ім і цэментуецца ім сілавая структура, то з ёй цяжка што можна зрабіць. Зараз, калі мы здолеем арганізаваць працяглы, не аднамомант, а працяглы мірны масавы пратэст, то эта сістэма пачне валіцца. Лукашенко это ведае, таму он плевал на всякие законы, вот, и робит, что робит. Мы ведаем, нас не взяли в этот балаганчик, показали всему свету, что только нас боятся, але мы все ровно им покарыстаемся. 24 мая в 12:00 у Минску, каля увахода галоўнага на Камароўскі рынок з вуліцы Харужай, легальный пикет, митинг нашего кандидата протесту. Приходите, не пошкодуете. Ну вось як сцверджанне таго, што ну, не ўсе беларусы, можа быць, падтрымліваюць стратэгію, прынамсі, Мікалая Статкевіча, Надзея Богданович піша: калі б усе аб'ядналіся вакол аднаго, то можа і можна было б зрабіць рэвалюцыю, але не, Статкевіч хоча всю увагу да сябе, як быццам ён працуе на Лукашэнку, і ўсё гэта жэстачайшая гульня. Так, вот и выкрыли вас, спадар Мікола. Ну вот, можно сказать, в корень узрила женщина. Але ўсё ж таки про аб'яднанне. Я ведаючы, што мяне не зарэгіструюць загадзя, так, я запусціў 30, ну, реально было больш, 4 былі арыштаваныя. І у тым ліку сярод іх такі папулярны зараз, кажуць, чалавек, як Сергей Ціхановскі. Я вот людей пускал, кажуць, дапамагаючы іх, просячы сябру сваей ініцыятыўнай групы уступаць да іх, у кандыдатамі прэзідэнта саступала это галоўнае месца, а вы гаворыце. Я гатовы аб'ядноўвацца, яшчэ раз кажу, з усім жывым. І я працую з гэтым жывым, але калі я бачу нежывое, мёртвае і смярдзючае ўжо,
то який сенс з ім аб'ядноўвацца? Але зараз і ў іх нават у этого мёртвого ёсць шанец паказаць, што там хоць нешта жывое засталося. Давайте разам ладзіць пратэст. Ось. Я показал усім, что реально стратегия борьбы только такая. Лукашенко это признал. А кто хочет погуляться снова в этом цирку, ну что ж, мы не можем заборонить. Только просьба остатнім, не вядитесь, не робитесь дурнейшими за клоуном. Ольга Дроздоўска абвінавачвае вас у тым, што вы не думаеце пра людзей, якіх клічыце на плошчу на акцыі пратэста. Ну вот сапраўды, да прыкладу, прыходзіла да нас у эфір Ганна Канапацкая, я ў яе спытаўся, ці гатовыя вы павесці людзей на плошчу, адстайваць вынікі галасавання. Да прыкладу, яна сказала, я сама пайду, калі людзі пойдуць туды, але заклікаць не буду, таму што я не магу іх абараніць потым, калі будзе разгон, суды і гэтак далей. У вас стратэгія на гэта ёсць? Вот вы можете абараніць тых, хто адгукнецца на ваш заклік і прыйдзе? Отказ Канапацкай – это тыповая отмазка тых, хто не хоча реально змагацца, хто пагадзіўся на ролю клоуна у дуганчыку Лукашэнкі. Вот калі толькі пачынаюць такое казаць, як быццам бы людзі некія там дурныя, не разумеюць, куды і на што яны ідуць. Чалавек кожны робіць выбар, усе ведаюць, дзе мы жывем. І людзі, калі робяць выбар ісці, то значыць яны думаюць пра краіну, сваіх дзяцей, свой народ. Я ўвесь час пра гэта думаю. Таму я заклікаю, каб выходзілі ратаваць сваю краіну. Потому што я думаю пра яе, пра свой народ. І я, даруйце, яшчэ не было ніводнага выпадку, каб нехта атрымаў менш і выцерпаў менш, чым я. Я иду напердзе, я не хаваюся за людзей. І я беру удар на сябе. Калі вы назовете некага іншага, хто больш сядзеў там, каго больш арыштоўвалі і душылі там яго блізкіх, дзяцей нават з краіны, кажуць, выгналі. Калі назовете іншага удзельнікаў маіх акцый, не назовете іх. Менавіта таму, што я думаю пра людзей, таму што мне шкада наш народ, таму што я сам належу да этого народа. Я такі, як ён, я разумею тых людзей, іх страхі, іх матывы, іх клопаты. Просто я ў сабе гэты страх за сябе асабіста ўжо задушыў і стараюся дапамагчы іншым. А нема за тысячагоддзі, а мо десяткі тысяч гадоў не прыдумана іншых рэцэптаў змагання са страхам чалавека, як асабісты прыклад і трэніроўка. Я вам паказваю і трэнірую. Недзе так. Ну вось следам за тым, што вас абвінавацілі у тым, што вы працуеце на Лукашэнку жестачайша, зараз вас абвінавачваюць у тым, што вы працуеце на ФСБ, а стары Маісеевіч Габрэй, я думаю, што вы сустракалі яго ў Фейсбуку, патрабуе, каб я спытаўся, чаму Статкевіч браў грошы ў Маскве на выбары 2010 года, спытайце ў Статкевіча, чаму ён сябруе з Медведчуком ва Ўкраіне. Першае, наконт агента ФСБ. Зноў неправда. Я прызнаюся, агент Доминиканской Республики выше себя на родину на месяц. Кем только не рабілі. Таму што іншае свядома, іншае несвядома. Ну, свядомае па загаду, это зразумела. Постоянно там добро был агентом там Лукашенко, теперь уже там Путина. Несвядомо это дискредитация. А многие люди, шчыра нават, не многие, некоторые так называют. Чему? Потому что каждый глядит по себе. Человек глядит, думая, тяжко признаться себе, ну я же так не могу. А я же, конечно же, не хуже его. Любой мужчина так лечит, что он не горже ничего. Ну, значит, тогда, конечно же, он агент. Потому что я так не могу, а он может. Вот. Цяпер наконт расійскіх грошай. Вот. Нават беларускае КГБ в 2010 годзе не абвінаваціла мяне ў атрыманні расійскіх грошай. Уже даруйце, вы іх пераплюнулі. Я памятаю, я там показанняў не давал, калі арыштавалі. Я там справу, калі чытал, яны ўсе кучкі сабраліся, это следчыя, хоць паговорыць, бо ж там ёдныя паперы не подписал. Николай Викторович, скажите, ну зачем же вы на выборы пошли без денег? Я кажу, як без грошей? Мне Чермошина дала. Я кажу, у меня были замежные гроши. Вы просто прозевали.
Мне было замежное финансование с Германии. Вот вы просто оперативные переводы поглядите. Мне моя дочка Катерина со своих накоплений стиплых, она докторантуры училась, 2000 евро назбирала, она нечто купить хотела и прислала. А вот мое замежное финансование. Медведчук, ну, был знакомым там, по-моему, там по конце 90-х, у нулевых годах з таким політиком, який узначалював Соціал-демократичну партію України. Потім він, кажется, уже не був з ним знайомим, коли виявилася його політика. Був з другими українськими соціал-демократами. А потім українська соціал-демократія, на жаль, вельми здрабнела, тому що імкнувся мати з левоцентристськими партіями контакти у сусідніх країнах. Тому що це важливо, ведати, що там відбувається. С первых вуснов. Есть механизм, пляцовка для этого, социалистичный, социал-демократичный, мы называем, интернационал. Там все армяне с азербайджанцами сварятся, палестинцы с израильтянами и так далее. Медведчука там нема. Ну ось фрау А праваронила поставки грошей, чемоданов з грошима з Германії Миколу Статкевичу. От у нас тут цікавиться, що там за історія со спробою заразити Єрмошину коронапсихозом? Ведаеце, заўсёды шкада было Ермошину. Думаешь, ну просто по телевизору наговорить себе, зрабілася сімволом фальсифікації, хоча ж просто калькулятор по великому рахунку. Нещасная там, ну широко шкадую, як батька, там нещастя в сім'ї, там моє спочування навіть в этой ситуації, это, ну, трагедія, як для маці сина згубити, одна засталася. Шкадавал, а пасля гэта пачынаю думаць, а ці варта шкадаваць? Кажуць, что люди с Альцгеймером робятся вельми счастливыми. Они живут у своем уже свете, со своими там радостями, тревогами, несчастьями. Этих несчастьев, тревог все робится все меньше, они робятся все больше несоправдными. Магчыма, что это той самый вариант. Спадар Микола. До речі, але там є драматичний працяг. От там я одну жінку згадував, назову її, це Лена Давидова, врач з Гомеля. Я сапраўды зрабілі яе хворы, але ўжо праз некалькі дзён пасля таго, як яна здала дакументы, у яе взяли пробу, і праз некалькі гадзін она ўжо была готова. Уяўляеце, людзі тыдзень-два чакаюць, а тут некалькі гадзінаў. Але яна жыве ў прыватным доме, пад варотамі яна знайшла спецыяльную колбачку для проб і шпрыц. І от зараз мы думаем, што было першым? Або яе пробу заразілі пасля таго, як узялі, або да таго, як узялі. І вельмі зараз хвалюемся за Алену. Таму што гэтыя людзі, подлыя людзі. Таму што я лічу Лукашенко подлым чалавекам і забойцам. Ён забіваў, яго абвінавачваюць у гэтым. І адным чалавекам больш або менш. Мяне труцілі ў снежні мінулого года. Мяне падчас адбывання на пакарання іхняга там труцілі таксама. Я ледзьве выжыў. І заразить человека коронавирусом, да, это любимая справа, я каюсь. Мы сочим вельми за здоровьем зараз Алены, хвалюемся за яе. Але, а выпадок Ермошина, ну, поглядите сами, почитайте. Нет, думаю, доклад Альцгеймер уже. Надзея Богданович ізноўку пытаецца, дакладней выказвае сваё меркаванне. Калі Бабарыка прайграе, будзе шмат недовольных. Калі Статкевич даяднаецца да яго, то толькі выйграе. Дарэчы, шмат было таких вот такие абразіліся на ваши словы про Бабарыку. Ведаеце, что у кожного есть магчымасць себе показать. Вот. Калі ласка, я вельмі рад был бы помолиться, але яшчэ раз скажу, калі от просто человек, ведаючы эту систему, кажучы, и он цитовал там Сталина, неважно, как голосуют, как считают, он просто будет тупо выконваць эти все стандарты и дойдзе до голосования, там а потым абразіцца, то свою незадоволенасць, ведаеце, куды вы падзенце уже? Поздно будзе быць незадоволеным. Зараз трэба нешта рабіць. Готовы он зараз нешта рабіць? Не готовы? Тады все відавочна для мяне. Хуценька толькі у нас уже фактычна не засталося часу. Ці будете вы абскарджваць рашэнне Верховнага суда ў міжнародным судзе ААН?
Я думаю, гэта ідэя это не міжнародны суд, а камітэт па правах чалавека, яго рашэнні не абавязковыя. Па мне ўжо там былі рашэнні, улада іх не выконвае. Але я думаю, што гэта ідэя, дзякуй за яе, таму што я думаю, што мы ў Верховны суд, это так званы Верховны суд, звернемся. Хадзіць туды я безумоўна не буду, хадзіць да гэтых клоунаў в спадніцах на плечах, я іх так і называю, калі яны мяне зацягваюць туды менты, называю, хто вы такі, вы для мяне клоун у спадніцы на плечах. Я не буду, але падамо заяву, падамо, няма праблему. Хай адкажуць, сапраўды, суд ААН. Нармальная ідэя, дзякую. Хай свет яшчэ раз даведваецца. Дзякуй вялікі, гаспадар Мікола. На жаль, у нас уже няма часу, но тым не менш усе каментары яны ёсць, захаваюцца пад усімі нашымі трансляцыяй, шмат на Ютубе, шмат у Фейсбуку. Гаспадар Мікола пасля іх прачытае, захоча, адкажа. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. 24 мая ў 12:00 каля ўвахода на Каваровскі рынок. Чакаем вас на легальны мітынг, пратэст. Мікола Статкевич, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.